Прийди, ми тебе чекаєм. Прийди, так як нового дня світло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Прийди, ми тебе чекаєм. Прийди, так як нового дня світло, кличем прийди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие детки, аніматори, поважаныя сястрычкі, сягоння падыходзіць да заканчэння наш летнік, канікулы з Богам у гэтым цудоўным маляўнічым куточку. Аднак у касцёле выпадае вельмі незвычайны важны для нашай беларускай зямлі ўспамін. Што ж гэта за ўспамін? Гэта ўспамін благословленных Генрыха Глябовича, святара і паплечнікаў, мучанікаў Другой сусветнай вайны. Якраз каля Буцлава знаходзіўся аэрадром нямецкі, і вельмі шмат людзей мясцовых пацярпела ў час гэтай вайны жудаснай тут на гэтых землях. Як таксама Генрых, яго субраты і сёстры, як сёстры назарытанкі і гэтак далей. Генрых Глябович нарадзіўся ў Гродні ў 1904 годзе. У 1929 годзе становіцца выкладчыкам у Віленскім універсітэце. У 1935 годзе быў прызначаны пробашчам у Троках. Падчас Другой сусветнай вайны ён вёў душпастарскую дзейнасць у некаторых парафіях на Беларусі. 3 мая 1941 года склаў акт ахвяравання свайго жыцця за ратаванне веры ў моладзі. А 9 лістапада 1941 года за сваё душпастарскае служэнне быў расстраляны ў Барысаве. У 1999 годзе папа Ян Павел II беафікаваў Генрыха Глябовича разам з іншымі 108 мучанікамі Другой сусветнай вайны. Перапросім Пана Бога, каб могла годна вызнаваць веру, за якую аддавалі нашыя продкі жыццё. Спавядаюся Богу Усемагутнаму. Нехай добры Бог змілуецца над намі і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты благаслаўлёным мучанікам Генрыху Святару і яго паплечнікам даў ласку цярпець за Хрыста і за веру. Спашлі нам, слабым людзям, Тваю боскую дапамогу, каб па прыкладу мучанікаў, якія без ваганняў прынялі за Цябе смерць, усім мы жыццё адважна ў Цябе вызнавалі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне паслання святога апостола Паўла да рымлянаў. Браты, апраўданыя паводле веры, мы маем мір з Богам праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем, і ганарымся надзеяй на славу Божую. І не толькі гэтым, але ганарымся і ўціскам, ведаючы, што ўціск нараджае вытрываласць, вытрываласць жа выпрабованую цноту,
выпрабаваная цнота ж надзею. А надзея не ганьбіць, бо любоў Божая вылілася ў сэрцы нашае праз Духа Святога, які дадзены нам. Гэта Слова Божае. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Узвялічвай Пана са мною, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары ваши не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Анёл Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вами. Чытанне святога Євангелія паводле Мацвея. У той час Езус сказаў сваім апосталам: «Сцеражыцеся людзей, бо будуць аддаваць вас судам, і ў сінагогах сваіх будуць бичаваць вас, і павядуць вас да правіцеляў і да каралёў за мяне, дзеля сведчання перад імі і язычнікамі. Калі ж будуць выдаваць вас, не турбуйцеся, як альбо што сказаць, бо дадзена будзе вам у тую гадзіну, што сказаць, бо не вы будзеце гаварыць, а дух Айца вашага будзе гаварыць пра вас. І выдасць брат брата на смерць, і бацька сына, і паўстануць дзеці на бацькоў і аддадуць іх на смерць. І ўсе будуць ненавідзець вас за імя маё, хто ж вытрывае да канца, будзе збаўлены». Гэта слова Пана. Прысядьце на хвіліначку.
дарагія дзеткі, хвілінку увагу папрашу, бо гэта вельмі важна. На мяне паглядзіце, бо хачу падзяліцца з вамі гісторыяй, якую мала хто ведае. Быў такі час, я служыў у Барысаве, і ў астатніх гадах майго там пребывання звярнуўся да мяне старэйшы чалавек, які жывець у ваколіцах Ракава. Ведаеце, дзе горад такі Ракаў ёсць? І кажа: ксёндз, я ўжо старенькі, і паміраць мне трэба. Хачу што-небудзь добрае перад смерцю і судом справядлівым зрабіць. І я пытаюся, што вы хочаце зрабіць? Кажа: хачу памятную табліцу памесціць у капліцы ў Навішчыне, ў лясочку. Я туды даязджаў, гэта лес, драмучы лес, і пасярэдзіне леса ёсць каплічка невялікая, і там могілкі, дзе людзі вакалічных вёсак прыходзілі памаліцца. Нічога надзвычайнага. Аднак ён кажа: тут у 41-м годзе мяне хрысцілі разам з 50 дзеткамі. Паколькі гэта была савецкая Беларусь і камуністычныя ўлады не дазвалялі вызнаваць веру, і такая нагода атрымалася, калі пачалася вось вайна і дазволілі адпраўляць святую імшу, але па суседняй вёсцы быў гарнізон вермахта і потым гестапа. І гестапаўцы так сказалі: усе, хто не хрышчаныя, будуць расстрэляныя. Усе, хто не хрышчаныя, будуць расстрэляныя. Канешне, дарослыя людзі былі ўсе ахрышчаныя. Хто ў царкве, хто ў праваслаўі. А вось дзеці не былі ахрышчаныя, бо не было святара. Ні праваслаўнага, ні каталіцкага. І вось тады з усіх у адну ноч сабралі ўсіх дзетак, і іх было каля 50. І запрасілі Генрыха Глебовіча, які быў пробашчам у Барысаве, каб той прыехаў у лес дрымучы, і там гэтых 50 дзетак пахрысціў. Адзін з тых, которых застаўся жывы, якраз быў гэты дзядуля, які да мяне звярнуўся. Ён пахрысціў усіх. Атрымалі ўсе дзеці пасведчанне, і дзякуючы гэтаму іх не расстралялі і не вывезлі ў Германію, а яны засталіся тут, у Беларусі. Але ксяндза здалі, якія хацелі нажывы і ўзбагачэнне. І, канешне, святара арыштавалі і расстралялі невядома дзе. У лесе пад Барысавам. Сягоння дзень асаблівы для нас, беларусоў, і нас, патомкаў тых мужных людзей, які жылі на гэтай зямлі. Сягоння давайце так вось ручачкі зложым і цяпер супольна разам занясём сваю малітву з падзякай за тых святароў, сясцёр, сярод якіх былі і таксама сёстры назарытанкі з Навагрудку, тых і свецкіх людзей, якія мужна вызнавалі Хрыста і не баяліся аж да прыляцця крыві. Пра заступніцтва Генрыка Глебовіча і яго паплечнікаў, мучанікаў з другой сусветнай вайны да нашага айца занясём супольныя малітвы і просьбы. Молимся за біскупаў касцёла, каб паказвалі святарам і вернікам адпаведную духоўную падтрымку. Цябе просім. Молимся за суддзяў, якія выносяць прысуды, каб заўсёды былі вернымі свайму сумленню. Цябе просім. Молимся за людзей, якія апынуліся ў алкагольнай залежнасці, каб Бог дапамог ім зразумець сапраўдны сэнс жыцця. Цябе просім. Молимся за людзей, якія павінны прыняць важныя жыццёвыя рашэнні, каб зрабілі выбар згодны з Божай воляю. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой мшы, каб мы здолелі ў кожнай жыццёвай сітуацыі захаваць спакой і моцную веру ў Божы провід. Цябе просім.
Молімся за спочилую Філомену, просячи дар неба для її щасливої вічності. Довіряю пану Богу усіх вас, тут присутних дітки, аніматори, перед усім сестрички, ваші так само сім'ї і парафії, как покровом Богородиці ви могли йти праз життя, мужно визнаючи свою віру, праз Христа, Пана нашого. Отримали хліб, плод землі, процент людських, Тебе як охерую, Пане мой, все мое життя. И теперь я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди. Ты любовь моя, одиная. Тебе охверую, Пане мой, все мое життя. И теперь я Твой назавсёды. Это мое сердце погляди. Ты любовь моя, одиная. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, прими дары, якія мы приносим Табе, на успомин святых мучеников, и допоможи нам, слугам Твоим, непохисно вызнавать имя Твое святое през Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты праз мученіцтва святого Генрыка Глябовіча і яго паплечнікаў з часу Другой сусветнай вайны паказаў цуды сваёй ласкі, бо яны, наследуючы Хрыста, уславілі Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста, Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святы, святы, святы. Небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пристёпа. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з нашым папам, Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету, спачылую Філамену і блізкіх нашаму сэрцу. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго, просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмеліваемся казаць: Ойча наш, просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкава згодна з Твайго верай адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. У знак братняй любові перакажам адзін аднаму знак супакою. Крыві Пана наша Ісуса. Баранку Божий, який бяреш на сябе грахи свету, Буду адкрываць. змілуйся над нами. Баранку Божий, який бяреш на сябе грахи свету, змілуйся над нами. Баранку Божий, який бяреш на сябе грахи свету, адари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное покликанное, на вечеру ягоную. Не варты, как ты вышел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 155. Світло життя, освяти мою темру, оздорови сердца зрок. Милость Твоя досягает
вищий зор. Світло життя освяти мою темру, оздорови сердца зрок. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя вышей зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и царь мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и царь мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Молимся. Божа наш Ойче, таямніца крыжа зазяла ў пераможнай смерці святых мучанікаў, умацуй нас праз удзел у гэтай ахвяры, каб мы захоўвалі вернасць укрыжаванаму Христу і ў касцёле служылі справе збаўлення ўсяго свету праз Христа Пана нашага. Дзякуй за супольную малітву. Дзеткі, скажыце, калі ласка, ці выспаліся вы? Не галодныя? Домой хочется? Сястрычкам сказали дякуй? Сястрычки вам сказали дякуй? Все не сказали? Хорошо. Так может застанетесь тут? Ці до хатки хочете? Давайте вот так ручки зложим усе и поглядим на Божую маму і яе сына Езуса. І ў сэрцы скажам: Пане Езу, дзякуй Табе за гэты час. Благослови нашему тату і маме, нашим братикам і сястрычкам, нашим святарам і парафіям. Пан з вами. Нехай вас Пан Бог благословляе на шчаслівае падарожжа дадому, каб вы ўзрасталі ў ласцы Божай, каб вами ганарыліся вашыя бацькі, каб вы былі добрымі і мудрымі, разумнымі і ветлівымі хлопчыкамі і дзяўчынкамі нашай прыгожай радзімы. А Пан Бог нехай радуецца і цешыцца, што яго зямныя дзеці талковыя і ідуць добрым шляхам да шчаслівасці вечнай. У гэтым вам нехай спадарожнічае Божае благословленне Айца і Сына і Духа Святога. Ахвяра сполненная, идите в супокое Христа. Святый Михаил Арханёле, оборонца хвалына и вышейшего, неси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердность. Бережи нас у змаганні супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной. Княже войска небесного, мocою Божий скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія нас губу душу снують спасти. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не погашай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас
номер 222. Каждый день улетают самолеты, каждый час уезжают поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда, навсегда, навсегда. Каждый день улетают самолеты, каждый час уезжают поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда, навсегда, навсегда. В мире много суеты, от нее устанешь ты. Только Бог дает покой своей сильной рукой. Каждый день улетают самолеты, каждый час уезжают поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда, навсегда, навсегда. Каждый день улетают самолеты, каждый час уезжают поезда. Ну а я останусь с Иисусом навсегда, навсегда, навсегда.